Беларуская мова памірае. Давайте гаварыць мовай фактаў. І я не бачу, каб беларуская мова было шмат у Еўропе, я яе не чую на вуліцы. Зразумела, што ў суполках яна ёсць, я не пра гэта. Беларускай мовы няма у Рэспублікі Беларусь. Ёсць цэлыя катэгорыі экспертаў, якія не працуюць з беларускай мовай. Напрыклад, лагапед, калі ў вас сын ці дачка патрабуюць лагапеда, вы яго не знойдзеце на беларускай мове. І на тэрыторыі тыктоку таксама я не бачу бума ніякага. Ёсць пазітыўная тэндэнцыя, але яны дастаткова абмежаны. Я б хацела проста пагаварыць з моладдзю, калі хтось убачыць гэты тыкток. Проста падумаць, пасядзець, што вы можаце рабіць у тыктоку беларускай мовай. Вы можаце пісаць каментары беларускай мовай, гэта таксама дужа вельмі важна. Вы можаце быць проста актыўным удзельнікам тыктоку, не абавязкова контент-крэйтарам, але штось такое рабіць, падтрымліваць лайкамі, рэпостамі. І, канешне, нам не хапае на беларускай мове абсалютна ўсіх катэгорый кантэнту в тыктоке. Усё, што вы бачыце в тыктоке, можна рабіць і трэба рабіць беларускай мовай, таму што гэтага няма. Я знаю, што людзі, якія жывуць у Еўропе, абмежаны па часу, але давайте падумаем, усе мы сябе якім чынам разважаем, і гэта можа быць беларускі кантэнт. Калі яго няма, можа трэба задумацца, што можа гэта будзеце вы. Яго проста трэба зрабіць, калі яго зараз няма. Вось і ўсё.